На нашым полі калгасным, дзянькі праходзяць весела, ясна. Дружна працуем мы грамадою, знацца не знаем з горам, з бядою. Пры нашым ладзе, пры калектыўным, рукам дапамогай служаць машыны. Болей не знаем сок на загонах. Трактор нам цягне плугі, бароны. Сонейка ўзыдзе, сонейка зайдзе. Сеем і полем шчыра, па праўдзе. Сеем, збіраем спелае збожжа, сабе, краіне багацце множым. Гаворка, шум і коні ржанне, касьбы вясёлае вітанне. Касы, ваякі мірнай працы выходзяць з косамі на пляцы. І на палоскі верставыя кладуцца коскі іх крывыя. Пайшлі праверкі і прамеры, каб больш мець пэўнасці і веры, і каб не выйшла перакосу і не зайсці ў чыю палосу. Бо будзе крыку, будзе сваркі, няхай лепш цэлы будуць каркі. Але бывалі ўсё ж здарэнні, што вынікалі абурэнні. Калі ў траве хто брод вядзе, ты трохі ў шнур чужы ў брыдзе. Тады касы страх як крычалі і мацярок успаміналі. Эх, час касьбы, вясёлы час, і я ім цешыўся не раз. І з таго часу па сягоння мне сонцам свеціць на днямонь.